Чыстыя вуліцы, прыгожыя кветкі, буянства зеляніны і абноўленыя дарогі. Гэта асноўныя крытэрыі, па якіх ацэньваюць добраўпарадкаванне горада, яго жыхары і госці. Пра гэта гаварыў кіраўнік раёна Александр Ціток на апошняй нарадзе з кіраўнікамі арганізацыі раёна. Старшыня звярнуў пільную увагу на навядзенне парадку і добраўпарадкаванне не толькі горада, але і сельскіх населеных пунктаў. Менавіта такіх вынікаў працы патрабуе кіраўнік раёна ад камунальных службаў і арганізацый Шклоўшчыны. Якая праца праводзіцца ў гэтым накірунку і як самі жыхары ставяцца да парадку, высвятляла наша здымачная група. Як толькі ў горадзе усталявалася спрыяльнае сухое надвор'е, камунальнікі актыўна прыняліся наводзіць парадак. Дарогі – гэта аблічча горада, а таму неабходна правесці іх ямачны рамонт. На момант здымак супрацоўнікі жылкамгаса праводзілі яго па вуліцы Бакуновіча. У працэсе рамонту ямкі падрыхтоўваюць. Для надання роўных формаў край ямы абразаюць бензарэзам. Вычашаюць іх ад пылу і бруду. Пасля край праліваюць бітумнай эмульсіяй, а затым укладваюць асфальтобетон, які разраўноўваецца і ушчыльняецца вібраплітой. Такія працы будуць праходзіць па ўсіх вуліцах горада, якія маюць патрэбу ў ямачным рамонце. А гэта святая святых – цяпліца. У ёй вядуцца працы па вырошчванні кветак круглы год. Ад багацця раслін вочы разбягаюцца. В этом году у нас высажены рассады около 50 тысяч. Это в 2 раза больше, чем было высажено в прошлом году. В этом году у нас уже действует 2-я рассадница. Там пикируется полным ходом растения. Многолетние растения в этом году высаживаются и однолетние цветущие. В большом ассортименте петуния, сальвия разных цветов, виолы, розы попробовали в этом году высадить, цинерария. Большой ассортимент растений. В этом году у нас будет новшество. Попробуем реализовывать продукцию свою для юридических и физических лиц. Зараз у цяпліцы вядзецца праца па пікіраванню раслін у асобныя скрыні, праполцы і падкормцы. Зусім хутка ўсё гэта багацце будзе красавацца на гарадскіх клумбах. Высадка растений в грунт будет планироваться с установлением благоприятных погодных условий. Как только, это очень большие объемы, как только потеплеет, мы все ждем, чтобы наш город снова стал цветущим. Як толькі першую партыю кветак высадзяць у адкрыты грунт, спецыялісты жылкамгаса адразу прыступяць да пасадкі наступныя партыі кветак. А пасля таго, як кветкі адкрасуюць, яны збіраюць насенне, сартуюць іх і расфасоўваюць у пакуначкі для таго, каб у наступным студзені пасеяць новую партыю кветак для нашага горада. А ў гарадскім парку жылкамгас прыбірае леташнюю лістоту і грузіць яе ў спецтэхніку. Яе вывозяць на гарадскі палігон у спецыяльную кампостную яму для ўсёй расліннасці. У працэсе гніення утворыцца кампост. Гэта вельмі урадлівая сумесь, а таму яе выкарыстоўваюць для падрыхтоўкі спецыяльнага грунту для высадкі дрэў, кветак і раслін. На вуліцы 70 год Вялікай Перамогі пачалася афарбоўка агароджаў гарадскога парку. Перад афарбоўкай старое пакрыццё здымаюць спецыяльнымі шчоткамі і потым пакрываюць агароджу новай фарбай. На гэтым працы па добраўпарадкаванні горада не сканчаюцца. На данный момент заканчиваются работы по окраске бордюрного камня, проводятся работы по побелке деревьев известью. За мной работает бригада, выравнивают газоны под посев газонной травы. Далее работы ведутся на городском фонтане, окрашивание скамеечек, урн, самого фонтана. К 1 мая обычно открываются городские фонтаны. Также проводятся работы по ямочному ремонту в городе Шклове. Ямочный ремонт будет производиться на всех улицах города Шклова, с асфальтным покрытием, а где у нас грунтовое покрытие, будет производиться грейдирование. Наша телекомпания, узброившаяся камерой, проехала по городе и поназирала, як жыхары прыватных домов наводзіць парадак на своих придомовых территориях, бо прыгажосць и шесціню павінны наводзіць не только работники коммунальных службаў, але и сами жыхары города. Домовладельцы должны убирать вот вокруг свою территорию? Или, может, это коммунхоз должен делать? Нет,
Коммунхоз это может делать и дальше, а около территории своей обязательно. Сами хозяина, что убирали, ну как так, чтобы не убирать. Ну, Сами хозяева? конечно, надо, чтобы дело в уют, чтобы было красиво, все. Конечно, благоустройство. Ну, коммунхозы, людей там много. Боже мой, большие тысячи. Ну Они да. же не помогут, ничего. Я не люблю, когда у меня бардак, и я это не допускаю. Что я буду ждать, пока кто-то, дядя или тетя приедет и согребет меня? Нет, такого не было и не будет. Именно у меня, да и каждый тут на нашей улице старается. Але ўсё ж яшчэ сустракаюцца прыклады безгаспадарчасці і абыякавасці саміх уладальнікаў да сваіх дамоў і прылеглых да іх тэрыторый. Кожны выбірае сваё. Жыць у чыстым, прыгожым, утульным доме, самастойна падтрымліваць парадак на сваіх участках або, чакаючы лепшых часоў, у надзеі на дапамогу камунальных службаў, ператварыць сваё жыллё ў падабенства глухмені.